Прывітанне! Жыццё можа быць няпростым, але павінна быць смачным. Так вучыла моя бабуля. Сёння я прыгатую страву, якая ў даўнія часы была даспадобы і бедным сялянам, і заможнай шляхце. А галоўнае тое, што рэцэпт вельмі просты і з танных інгрэдыентаў. Праўда, з маленькімі кулінарнымі хітрыкамі, якімі я з вамі падзялюся. Не буду марнаваць час. Гатуем разам зацірку. Заставайцеся з намі. Напрыканцы выпуска вы даведаецеся яшчэ, як з аднаго цеста можна прыгатаваць адразу і сняданак, і вячэру. З новым часам заўжды смачна. Пачынаем! Змешваць муку буду ў прапорцыях 1 к 3. Грэцкую і пшанічную. Вось так, крыху грэцкай і пшанічная. Але ж, калі у вас непераноснасць глютэну, то можна зацірку рабіць з грэцкай мукі. Так таксама будзе смачна. Перамешваю. Дарэчы, грэцкую муку я змалола самастойна, у кухонным камбайне. Але ж яе можна набыць і ў краме. Калі ж вам даспадобы больш мой спосаб, то раю спачатку грэчку прамыць, потым высушыць, змалоць. А зараз я муку буду абсмажваць на патэльні. Так будзе смачней. Абсмажваць я буду на сухой патэльні муку да светла-карычневага колеру. Муку галоўнае не спаліць, таму трэба перамешваць. Вось так. Вось. Колер змяняецца. І зараз трэба муку астудзіць. Дзякуючы грэцкай муцэ зацірка ў нас будзе не толькі смачная, але і карысная. Думаю, вы ўсе ведаеце, што грэчка багатая на бялок, клятчатку, складаныя вугляводы, вітаміны і мінералы. І нават антыаксіданты. Мне вельмі цікава, а якія стравы з грэчкі любіце і гатуеце вы? Дзяліцеся ў каментарах. Можа, рэцэпт мне новы падскажаце? Буду вельмі ўдзячная. Муку абсмажыла і астудзіла. Узаб'ю одно яйка. Раблю такую лунку. І ў сярэдзіну уліваю яйка. Сюды ж крыху цукру, крыху солі, сметанковае масла, пакаёвая тэмпература абавязкова і крыху вады. Цеста я замяшу крутое і вось так буду пераціраць. Зацірку нашы продкі пачалі гатаваць яшчэ на пачатку 15 стагоддзя. І гэта быў суп з гародніны, у які дадавалі муку, каб той быў больш сытным. Назва супу паходзіць ад дзеясловаў заціраць, церці. Вось як я зараз раблю. Менавіта такім спосабам гатаваўся ва ўсе часы мучны дадатак. Страву елі альбо самыя бедныя, альбо ў вельмі галодныя часы. Недарэмна, разважаючы пра голад, раней людзі казалі, што будуць есці пустую зацірку. Такі суп называлі яшчэ баўтуха або калатуха. Яшчэ казалі, лахман не адзежа, зацірка не ежа. Дарэчы, вельмі яскрава пра тое, як зацірка ратавала ад голаду беларускую вёску, распавядаў Змітрок Бядуля ў сваім творы «5 лыжак заціркі». Яшчэ са школьнай праграмы я памятаю. Гатова, гатова! Запішчалі дзеткі і скакалі, як зайчыкі да стала, дзе ўжо стаяла вялікая міска, у якую Агата пераліла зацірку з гаршка. Густы такі пахучы пар клубіўся над міскай, павялічваў галодны апетыт шчаслівы ў гэты момант сям'і. Вось такія камячкі атрымоўваюцца. Памер павінен быць не больш пазногця вялікага пальца. Зацірку на малацэ нашы продкі любілі есці на сняданне. Таму вось так заціралі з вечара. І камкі падсыхалі, і яшчэ так смачней было. А зранку за 5-7 хвілін варылі ў кіпні, і сняданне было гатова. Мы падсушваць не будзем, а адварым адразу. Таксама смачна. О, ну вось, вада закіпела, крыху солі і адпраўляю камякі. Так, павольна. Буду памешваць, каб яны там не зляпаліся. Зацірка варыцца хутка. Зараз я у рондаль вылью малако і добра яго падагрэю. Гэта першы варыянт маёй стравы. Але ж не заўжды зацірка асацыявалася з галечай і нястачай. З цягам часу мучныя камячкі прыйшліся даспадобы і шляхце. Падавалі да стала, праўда, па-багатаму. Не так, як я зараз раблю з малаком, гэта будзе другі варыянт маёй заціркі, а са смажаным салам альбо вэнджанай грудзінкай. Розніца паміж пустой сялянскай і сытнай шляхецкай заціркай толькі ў падачы. Рэцэпт саміх камячкоў быў аднолькавым. Вось мае камячкі і зварыліся. Далучаю частку камячкоў да цёплага малака, і сняданне наша гатова, толькі крыху падагрэю. А зараз я хуценька прыгатую шляхецкую вячэру. Нам спатрэбіцца цыбуля і вэнджаная грудзінка.
О, чомусь я почала з грудинки. Треба ж починати з цибуліни, бо менавіта цибулю треба смажити спочатку, а потім до її долучати грудинку. Пательню розігріла, смажити буду на сонячниковій олії. До речі, смажили їжу на олії у давні часи тільки на заможних кухнях, бо смажить було не економно, а тим більше на олії слонечниковій. У бідних сім'ях смажили тільки на свиним і гусиным тлушчі і до святочного стола. Страви, звичайно, тушили, запікали, варили, готували на пари. Тепер би любий дієтолог сказав, їли наші предки з користю для здоров'я. Цибулька м'яка, саме час до грудинки. Цибулька золотистая, венджена грудинка скворчить. Усе, як я люблю. Ой, їсть хочу. Долучаємо нашу затірку і ще 3 хвилинки і все буде готово. Затірку по-багатому ніяк хочеться і подати по-шляхетську. Тому я використовую зеляніну. Чому менавіта зеляніну? Тому що зелений колір сприяє апетиту. Вельми хутка, а головне, з економних продуктів приготувала я смачну затірку. Молочну на сніданок і з вендженою грудинкою на вечеру. Живіть так само со смаком традиційної білоруської кухні. І підписуйтесь на наш канал. З новим часом завжди смачно! Затірку наші продки почали готувати яшчэ на початку, господи, да что это такое? І гэта быў суп з гародніны, у які да еще раз. Раз, два, три. Залаты. Затірку наші продки почали готувати яшчэ на початку 15...